Да. Привітання. Дякую. Дякую за підтримку. Привітання. Замучений, все добре. такий старий, какой-то жовтий. Привітання. Дякую. Все добре? Ну, напевно, з тих умоваў сутачных, от якія я адбываў тэрміны, ну, гэта самы ідыёцкі тэрмін. Без ніякіх умоваў, без кніг, фактычна без перадач. Ну, маньякаў в зонах не катуюць так, от як катуюць цяпер арыштантаў па палітычным артыкуле. Ну, ніхто не сидзіць ні в однай зоне, в ізалятарах няма такіх умоваў, такія ёсць тут. То бок в Жодзіна, напрыклад, ну, жалезныя нары. Нам яшчэ пашанцавала, у нас там подлога была драўляная. Там, тут, кажуць, в этом корпусе, дзе все сидзяць, 2 камеры такія. А все астатнія таксама і подлога, бетон. Сидзець на нарах не дазваляюць. То бок, калі ты есі ежу, ну, месцаў не хапае, ты садзіся на бетон еш, ці стоячы еш ежу, ну, это такая форма вычварэнства, ну, яна не паддаецца логіцы, это немагчыма зразумець, чаму чалавек павінен есці стоячы. Чаму чалавек павінен спаць на жалезнай нары? Чаму яму нельга прысесці весь дзень? Гэта немагчыма вытлумачыць. Все астатнія людзі па капе, якія сядзяць не па палітычным артыкуле, яны ўсё маюць. Матрасы, кнігі, чытаюць, сядзяць, там, атрымоўваюць перадачы. Я іх назваў сацыяльна блізкімі элементамі да міліцыі. То бок, калі ты там недзе бухаў, калі ты біў жонку, там недзе дзебашыраў у райаддзеле, то ты блізкі да сучасных сілавых структураў, сацыяльны элемент. В прынцыпе, калі ты вызвалішся, ця могуць взяць на працу нават. Вот одну перадачу у нас атрымалася перадаць. Вот, прыходзіла на Скарыны 3 разы, а взялі одну. А тут уже там, ну, па розных днях прымаюць ізноўку, там прымаюць, палову перадач не аддаюць. Там на пакунку напісана 200 грам цукерак, а там 3 цукеркі. А потым яшчэ кажуць, ну, вось у Жодзіна кажуць, так, каб да раніцы з'елі. Прынеслі перадачы да раніцы, ты павінен жерці это печыва, ім давіцца, таму што нельга, каб яно ляжала ў камеры. Па якому закону, па якіх правілах. Ну, то бок яны фактычна абмежавалі эту перадачу да немагчымага. Там можна перадаць толькі печыва і нейкія там цукеркі, што, ну, можа, там арэхаў. І патрабуюць, каб это з'елі. Курапацкая варта вось у гэтай форме, як яна адбывалася, будзе лагічна завершана. Шапуцька мне нагадала, калі нас взялі, што я 3 гады таму сказаў, што будзем стаяць 3 гады. Я сам этого не памятаю пророцтва, но вот яно спраўдзілася, значит. Калі взяли без сцяга, я подумал, ну, можа, ну, со сцягам, калі брали, я подумал, можа, без сцяга можна стаяць. Ну, цяпер, конечно, такой магчымасці няма, у тыдні 7 сутак, а сидзець трэба 30 по новым кодексе. Калі мне далі 20, я ад радасці падскочыў на 20 сутак, даў гуманны суд. Просто так, ну, ўжо радасна. А з боку рэжыма я больш чым перакананы, прэміі яшчэ атрымоўваюць за тое, што катуюць. Таму што вот, ну, это начальнік на Скарыны, я яму скарджуся, он кажа, ну, добра, класна, да, давайте, все, супер, пішыце. Закона нема, проста, яго не існуе. Не існуе дна, не існуе закона. Яны будуць рабіць все, што ім скажуць. Адрозніваецца гэта тым, некаторыя людзі будуць рабіць са шкадаваннямі, казаць, ну, хлопцы, прабачце, а некаторыя радасна. Амонаўцы, якія мяне бралі, завялі 3 чалавека мяне у райаддзел і сидзяць, адзін такі, а, ты петушыла, туды-сюды, чапушыла. Я стою, а кажу, ты ведаеш, што такое чапушыла? Я кажу, не, это ты, га-га-га. А другі, там, трэці, а ты пахрукай. І сам пачынае рохкаць, як свіння. Яны сидзяць, тут амонаўцы рохкаюць. А шо ця там, хадзіл на мітинг? Кажу, ну, хадзіл. Ну шо, дубаслі? Ну, это зразумела все матамі, я ж перекладаю. Не, о, ты нам не потрапился, мы ж тебя дубасили бы. Кажу, так людей же бить нельга. Так а что, мы же вас берем, вы же нарушаете закон, а вы сопротивление, мы вас дубасим, попадешься нам. Людям этим скажи, там, стреляй, катуй, режь с радостью, будут скакать просто. Для их дна не існуе. Для их бар'еры это просто грамадскае меркаванне. Бар'ер гэта 2021 год на двары. Бар'ер гэта частка еўрапейскай цывілізацыі. На волі. Дякую. Дякую, брат. Дякую. Дякую. Дякую, з Богом.